вітаночки. Так, що працює, здається. Вітаю Хедхампер, вітаю Д'ябл. Д'ябл буде обов'язково знесення. Хедхампер, ти зарано трошки розпочав контрибутить, боже, на... Крацей молиться на мяне, тому що я ще гульню не запустила, як слід. Але все одно дякую. Так, зараз. Зараз. Тільки гульню запустила, вибачаюся, що трошки спознілася. Ось, вітаю всіх, вітаю смок. Ось, зараз котку заберу собі. Ось, я не ведаю, як у вас, але сёння даволі спякотна. Учора было яшчэ больш спякотна, але сёння у нас гэта проста пекла. Напэўна, д'ябл пастараўся. Вось, таму не ведаю. Трошки нават страшна гуляць у гульні зараз, таму што мой кампухтар, ён вельмі хутка становіцца гарачым проста. Пры тым, што у мяне тут вентылятары, я яго ахалоджваю як магу, але ён проста бы патэльне, я не магу. Учора дождж на вуліцы, я таксама хачу. Ну, я люблю спякоту, я люблю, калі на вуліцы пекла, але вось гуляць у гульні, ось шчыра кажучы, даволі складана. Тых, хто чытае мяне ў твітары і ў трэцах, ведаюць cool story з таго, што я ўначы вырашыла пагуляць у кіберпанк, тому што я нават днём я не магу гуляць, тому што занадта горача. Вось, я вырашыла ўначы пагуляць у кіберпанк, і ўсё адно кампухтар разагрэўся так, вось, што я паліла сабе пальцы на руках, таму што я гуляю на ноутбуку, і занадта блізка да клавіятуры знаходзіцца цэнтральны працэсар, і карацей, ён разагрэўся да 95, і я паліла сабе пальцы. Таму буду сёння, напэўна, не дужа шмат гуляць, шмат дуць, таму што рэальна баляць. Я не ведала, што так можна, блядь, але, як высветлілася, можна, калі дужа захацець. Можна паліць сабе пальцы, калі гуляеш у кіберпанк. Гэта ўсё для белых, я зразумела. Вітаночкі, Саша, вітаночкі. Настрой цудоўны, як заўсёды, калі я стрымлю. Як у цябе справа? Я ведаю, што 95 занадта дахуя. Ну, гэта праз тое, што я падумала, што, выйдзеш Phantom Liberty, я дужа хачу пастрыміць кіберпанк, дзелся на кіберпанк, калі яно выйдзе, і я вырашыла патэсціць, і мой кампухтар дасць рады стрыміць кіберпанк, то бок адначасова запускаць гульню і ABS. І я забылася, я вось пачала тэсціць, уключыла рэжым запісу, каб патэсціць, і я забылася ўключыць турбарэжым на кулерах у ноутбуку, і вось так разагрэўся. І я яшчэ падстаўку, якая ахалоджвае, забылася ўключыць, і вось 95 гэта зашмат. Я спачатку думаю, чаму так горача, у мяне пальцы баляць. Потым паглядзела на статы і проста ахуела, шчыра кажучы. Вось. Гэта, бач, у мяне суперкампухтар, ён можа жыць і спякоты. Дарэчы, ён у мяне на 50, гэта ноутбук. Гэта ноутбук, і ён звычайна у мяне на 48 трымаецца. Хаця я думаю, што гэта ненармальна, і я не ведаю, вось чаму я ўсё гэта распавядаю. Магчыма, у чацвер не будзе стрыма, таму што я панесу кампухтару сэрвіс, вось, каб мне яго пачысцілі. Я магу зрабіць гэта сама, у мяне ёсць досвед гэта рабіць, але, шчыра кажучы, я ўжо сама сабе не давяраю ў гэтым сэнсе, таму што я занадта даўно такімі рэчамі займалася, і проста хачу, каб мне зрабілі прыгожа. Магчыма, будзе прасцей, але ёсць верагоднасць, што стрыма не будзе, калі мне занадта шмат будуць зашмат часу на гэта спатрэбіцца. Не ведаю, як там зараз у сэрвісах. Вой, я не ведаю, віншаваць сябе з тым, што ты паступіў у ПТУ. Добра, бачайце. Будзе трошкі сёння інапропрыяд стрым, таму што мне спякотна проста піпец. Я не думаю, што там у налепцы справа.
Але 100% тэрмапасту трэба мяняць. Вось карацей, ёсць там чым заняцца, я ўпэўненая. Павінна быць лепей, калі пачысціць. Ці віншаваць цябе, Саша, з тым, што ты паступіў у ПТУ. Я, дарэчы, я таксама вучылася ў ПТУ. Вось. Я, шчыра кажучы, даволі радавалася, калі я паступіла ў ПТУ, таму што я змагла з'ехаць з роднога аграгарадка. Было няблага. Так, трэба ўспомніць, як, што тут рабіць. Дарэчы, вось яшчэ наконт фаловераў. Я вельмі хачу, каб у нашай секце з'явіўся спадар Рудзі, але вось ён, халера, такая стрымець зараз. Таму не магу яго сабе дадаць. Толькі калі вы не дужа хочаце таксама, як я, то можаце паспаміць яму ў чаціку, каб ён зараз прыйшоў, мы зрабілі яго часткай нашага цудоўнага культу. Так сказаць, ні на што не намікаю. Д'ябал, ты пастарэў. Пахла смачна. Вады няма. Капец. Яшчэ ў такую спякоту і вады няма. Гэта пізда, шчыра кажучы, я не ўяўляю. Кацін, вось для цябе. Трэба, слухайце, а давайце чыста па фану я зараз пастаўлю катэгорыя купальнікі, таму што я сапраўды абсалютна чэсна ў купальніку, таму што мне спякотна. Я апошнія дні стрыміла, і ў мяне пацела срака. Я зараз нават не жартую, то бок. Давайте рэальна паставім зараз купальнікі. Мабыць, да мяне прыйдуць, так сказаць. Зробім беларускі геймінг вялікім зноў. Зараз. Я вам музыку ўключу на фон, а сама пайду катэгорыю мяняць. Так. Вось я вам такую зараз прыгажусь уключу. Адну з моих улюбёных песень. Тазік побач замест басейна. Дарэчы, вось у Польшчы няма культуры тазікаў, такой, якая ёсць у нас, і вось не магу знайсці нармальны тазік. Напэўна, паслязаўтра пайду ў краму набываць сабе тазік рэальна, таму што спякотна проста немагчыма. Гэта капец. Так, дзе там мой твіч? Навагодні стрым. А можна, калі ласка, і не ведаю, Грузію ў купальніку, і малатка ў купальніку, гомзіка ў купальніку. Хачу, yes, please. Сёння ўзносім д'ябла. Так, д'ябл датрындзеўся ў твітары, мы яго ўзносім. Ён пастарэў, я думаю, што... Я спадзяюся, што гэта не перашкода. Зараз змяніць дадзеныя. Катэгорыя. Як гэта напісаць? Всё, дзед. Узносим деда. Де?
Ну что, дьявол? Дьявол, ты попросишь пробачення? Давай. Не, ну, холера, я знову хочу музыку іншую поставить, каб была больш эпічная. Пачакайце. Зараз. Я не могу, момант просто патрабуе. Патрабуе. Дьявол, абірай песню, под якою будешь узноситься. А, я уже придумала. Мабыць, мяне Twitch забаніць, але я максімальна эпічную, нават не іранічна эпічную музыку успомніла. Зараз у дзядоў будуць олдскулы скрыпець. Давай, дед, давай, дед. С вознесением, дьявол. Что мы наробили, а? Все, вітаю, до речі, дьявол у шэрагу святых разом з Пазерскім. Дьявол, ці ёсць у цябе другі аккаунт? Трэба маляваць ікону, я згодная. Эх, гэта... Дьявол, твоё месца, не гледзячы на тое, што ты ератык і занадта шмат вылупоньваўся, ты быў незаменны чалец нашай групоўкі экстрэмісцкай. Вітаю, Мікола, вітаю! Вітаю у клубе. Спадабаецца, то бок у секце. І Білі Харрінгтона. Вось, ты, але цяпер ты сярод святых, сярод святога Білі Харрінгтона, Пазерскага будзеш трэцім. Ты наш трыадзіны бог нашага культу. Білі, Пазерскі і дьявол. Як бы гэта не гучала. О, Лепус. Так, цяпер у нас пытанне. Хто будзе у нас цяпер займацца... Добра, вяртаю музыку. Люблю вельмі гэты гурт, капец. Нейкі святы бракаваны. Ну, ён жа дьявол. Гомзік прыйшоў з чыпсікамі. Ей, Гомзічак, ласачка, спі.
Хто цяпер у нас будзе займацца... Кацін, хочаш быць нашым ментом? Сачыць за парадкам. Добра, давай. Гэта не ты, вось ты. Ворк. Так. Ты будзеш... А, не, стоп. А хто? А, гэта трэба рытуал рабіць. Так, пачакайце. Ёсць у нас магчымасць гэты рытуал зрабіць. Вось. Вось. Будзеш святой інквізітаркай. Так. Дзе ты у нас там? Давай, Кацін. Я веру ў цябе. Інквізітарка, я спадзяюся, што ты не звядзеш мяне. І нам трэба яшчэ чалавека, які будзе прыбіраць трупы. Хто будзе гэтым займацца? Ага, глядзі. Працуе вось так. Ёсць гульня, а ёсць у цябе, як у гледача, аверлей. Дарэчы, я вось нядаўна глядзела таксама стрыч па Cult of the Lamp іншай беларускамоўнай стрымеркі. Вось, і гэта, аказваецца, вельмі крута глядзець і удзельнічаць. Вось, карацей, у вас ёсць аверлей, і час ад часу аверлей будзе прапаноўваць вам абраць нейкія рэчы. Вось, будзе з'яўляцца інтэрфейсік, вам трэба будзе абраць ці паднасраць мне ці не, ці зрабіць нейкую ласку і якую менавіта. Вось так гэта працуе. Гэта па-першае, па-другое, калі я вас дадам, калі я вось вырашу дадаць сабе новага фаловера, то вы можете далучыцца з дапамогай гэтага аверлею да майго культу. Мік спіць. Слухай, ну не, гэта ерась. Сапраўдны. Узняслі яго, ён святы. Ну давай на цябе нябожчыкаў, толькі спачатку мы дадамо цябе ў культ. Так, ты будзеш скептыкам, і ты... Ага, ты не дуже любіш працаваць і яшчэ не верыш. Ну такі ты сабе. Ой, дзякуй, мур. Дзякуй, Беларусянгай, за тое, што застаешся з намі у котка сям'і. Дзякуй вялікі. Глядзі стрымы, калі ласачка. Вось у цябе ёсць шанец далучыцца да культу. Давай, далучайся. Ты ж ужо быў? Мне здаецца, цябе не было яшчэ ў кульце. Давай, глядзі. Глядзі мне і далучайся. Зараз у цябе павінны з'явіцца аверлей, дзе табе трэба будзе націснуць пацвердзіць сваю ідэнтычнасць, а потым далучыцца да культу. Вось. Калі аверлей не з'яўляецца, то націсні F5. Вось, гэта павінна працаваць, калі ты глядзіш з кампухтара, калі ты глядзіш з іншай прылады, там, напрыклад, з прыкладання на тэлефоне ці, не ведаю, на тэлевізары, то працаваць не будзе. Гэта можна толькі праз браузер. Ага, з мабілы праз прыкладанне ці проста? Проста калі ты зойдзеш на Twitch проста праз браузер у мабільным тэлефоне, то ўсё будзе працаваць. Яшчэ раз
Ага, прыкладанне. Ты можаш проста ў браўзары зайсці і будзе працаваць. Карацей, проста Беларусінгай, калі ты зараз карацей, табе трэба праз браўзер на камп'ютары ці на тэлефоне зайсці, націснуць F5 і тады ты зможаш далучыцца. Кацін, ты гэта зараз. Я не хачу, мне хопіць ужо 3 святых у нашым кульце. 3, гэта дастаткова. Я не хачу больш нікога, каб ніхто не ўзнёсся. Мне яшчэ гэта ікону маляваць цяпер для д'ябла. Вітаначкі, дзякуй вялікі. Націснуў ок, але яно зачыняе вакенца. Мабыць, паспрабуй яшчэ F5 націснуць, таму што гэта дзіўныя паводзіны. Вось, павінна працаваць. Я проста зараз у гэтым інтэрфейсе таму паглядзела ўжо тут. Выбачай, Каціначка. Так, ты з браўзера, глядзі. Проста абнаві староначку, павінен з'явіцца верлей. Я магу нават зараз выйсці, зноў націснуць. Хоба. Ну, далучаем альбо цябе, альбо Беларусінгая. Я магу вас абодвух далучыць, паглядзім. Там у нас хтосьці яшчэ, напэўна, старыё. Паміраць збіраецца, таму нам трэба свежых фаловераў, каб працавалі, маліліся на мяне. Напэўна, зашмат шуміць гэта ахалоджванне зараз. Адсесці. Няўжо нікога з вас не працуе? Не, ну гэта капец. Так быць не павінна. Давайте яшчэ раз паспрабую. Не ведаю, што за скам, не павінна так быць. Д'ябл, святы, ты нам усё зламаў. Слухайце, мы не працую праз тое, што я катэгорыю абрала басейны. Пачакайце. Мабыць, праз гэта не працуе, хаця не павінна. Павінна ж усё ж працуе ў гульні. Слухайце, я зараз сама праверу на тэлефоне. Чакайце, калі ласачка. Так, экстэншн у мяне стаіць. Усё файна. Д'ябл, што ты нарабіў? Ты нам... Не ведаю, што ты нарабіў. Или я лічу, што ты вінаваты. Так, я заходжу на свой уласны стрым праз тэлефон. Не, вам не трэба, мне здаецца, нічога ставіць. Так, я зайшла. Мо сапраўды праз катэгорыю будзе... О! З'явілася? Слухайце. Вось нават пакажу зараз. Во! Бачыце? У мяне з'явілася, не ведаю нічога. Усё ёсць. Вось.
Магу націснуць, і тады ў мяне з'явіцца, што вось адзін чалавек далучыўся. Во. Гэта я. Але я... Вось, карацей, спрабуйце яшчэ. Таму што вось працуе ж у мяне на тэлефоне, зараз вось зноў з'явілася. То бок усё. Не абавязкова фаловіць мяне, мне здаецца, не абавязкова на мяне падпісвацца, усё працуе. Всё, зараз будзем разбірацца разам. Ну, хаця б яшчэ некалькі хвілін паспрабуем. Не ведаю. Дзіўна, што ў вас абодвух не працуе. Дзякуй вялікі. Я вось якраз за вадзічку пацягнулася, па вадзічку. Ну, добра, Мікола, калі ты ўсё здаешся, беларусінга яшчэ спрабаваць будзеш? Ну, кажу, гэта вельмі дзіўна, што ў вас абодвух не працуе. Гэта, мне здаецца, не мае ніякага значэння, таму што вось д'ябал, ён жа з Гомлю. Усё яго працуе. То бок, тут не павінна быць аніякіх абмежаванняў. Проста дзіўна, што ў вас абодвух не працуе. Ага. Толькі што было? У сэнсе. Слухай, давай аднаўляй, я выключу і давай зноў уключу. Ось у мяне ўсё з'яўляецца, ўсё зноў з'явілася адразу на тэлефоне. То бок рэальна дзіўная сітуацыя. Чаму, пры тым, што чамусьці у вас абодвух гэта? Мабыць, менавіта на вашых тэлефонах браўзер не дазваляе. Д'ябал. Тут гэта можна рабіць не за лапкі, а проста бясплатна. Ха! Слухайце, ну гэта дзіўна. Давайте я аднаўлю старонку. У мяне аверлей на месцы, ўсё. Дзякуй за вадзічку. Вось я зноў аднаўляю староночку. Ці ў мяне з'яўляецца аверлей? Зараз не з'явіўся. А, не, з'явіўся. Вось дапампавалася старонка да канца, і ўсё з'явілася. Ну, то бок я не ведаю. На вашым баку, напэўна, нейкая праблема, таму што ў мяне зноў усё з'явілася. Ведаю. Гэта пакаранне ад д'ябла з нябёс, карацей. З нябёса. Ну, кажу, забарона для беларусаў быць не павінна, таму што вось спадарыня Кацін, у яе ўсё нармальна працуе, яна знаходзіцца ў Беларусі, то бок не ведаю. Дзіўна, вельмі дзіўна. Ага. І з кампухтара не працуе? Давайце тады спрабаваць пазней, сапраўды. Не ведаю. Проста мне ўсё адно прыйдзецца дадаць кагосьці ў культ. Магчыма, вось гэта будзе ўжо... Атрымліваецца, я дадам гэтага кагосьці мануальна. Ну,
ну гэта не цікава. Ну, дадам самой сабе тады. Чыста па прыколе. Сама з сабой гуляю, карацей. Так. Ага, яно ўсё адно нармальна не працуе. Дарэчы, хех. Добра. Ну, няхай будзе. Як мы яго назовем? Не д'ябл. Будзе не д'ябл. О, які ў мяне штукі, ё. Будзе котачка. Во, з разбітым сэрцайкам. Гэта амаль што з басейна. Мы лічым, што з басейна. Так, ты будзеш у нас займацца тады не д'ябл. Всё. Будешь жить у интернате на месте дьявола. Рекурсія адбылася, карацей. Так, то ты ідзеш па чыпсікі цяпер. Твоя чарга. Ты можаш не па чыпсікі, ты можаш па насенне схадзіць. Всё. У нас няўжо фермай ніхто не займаецца. Так, гэта... Брылеўскі. Давай ты будешь займацца фермой. Вітаначкі, Рызакс, вітаю ў клубе. Спадзяюся, тобі спадабаецца. Слухайце, а яно працуе. Вось паставіла катэгорыю з басейнамі, сяджу ў купальніку, і падпісачкі паляцелі. Ну, не падпісачкі, ну, падпісачка таксама прыляцела, дарэчы. Зноўку, дзякуй, Беларусенгай. Вось. Сабскрайбы паляцелі, вось, фаловеры. Вітаначкі, Інвель. Слухай, Інвель, хочаш у секту? Мне здаецца, мы цябе не дадавалі. Вось каму трэба абавязкова. Мне здаецца, цябе няма ў секце. Дзе мои культысты? Ашмурэць, мур-мур-мур! Беларусенгай, дзякуй за тое, што за гэты, за падарачны саб. Мур-мур-мур, божахна. Ачмурэць. А, гэта Твіттер запрацаваў. Мне здавалася, я ўжо усіх з Твіттера, каго магла, сабе ўзяла на гледачы, але ачмурэць, проста шок. Ачмурэць.
Гэта праз Prime, Prime Day ці што? Ці яно заўсёды такое? Так, Інвель, ты, здаецца, не... Скажы, калі ласачка, ты ў секце ці ты не ў секце? Трэба праверыць. Мне здаецца, мы цябе не дадавалі. Хочаш у секту? Інвель. Всё, далучайся. Давай, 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 давай. Ну, я зразумела, якой катэгорыі трэба карыстацца. Усе ясна. Ты з трэцаў? Божухна. Трэцы даюць мне гледачоў. Вау. Карацей, Інвель, усё працуе так. Мне здаецца, ты ў курсе, але калі што, табе трэба зараз глядзець з браузера альбо на тэлефоне, альбо на кампутары, і калі што, калі чагосьці не бачу зараз, павінна з'явіцца паведамленне, ну не паведамленне, а аверлей. Вось, калі ты яго не бачыш, аднаві... Што адбываецца? Што адбываецца? Што адбываецца? Ты трапіла ў секту. Віншую. Мур-мур-мур. Дзякуй вялікі, Беларуся. За яшчэ адзін саб. Ачмурэць. Не, давайте яшчэ раз паспрабуем. Інвель? Так. Хоба. Зараз павінна нешта з'явіцца. Я спадзяюся. Я не ведаю, няўжо толькі ў мяне з'яўляецца? Так не павінна быць. Усё нармальна працавала мінулыя разы. Ну, сапраўды, трэба было ставіць басейн і сядзець у купальніку. Я ўсё зразумела, як працуе гэта жыццё. Усё з вамі ясна. Інвель, у цябе таксама няма аверлею? Слухайце, тады мы можам дзеля эксперыменту зараз. Я прыпыню ўсё, зноў памяняю катэгорыю. Магчыма, гэта сапраўды вось так працуе. Ну то бок ён паказвае. Во. Так, заходзь. Я чакаю вельмі. Слухайце, а хто ж ведаў? Я спадзявалася, што я магу фаловераў сабе набіраць і без купальнікаў. Аказалася, што вось. Трэба было толькі, каб была адскае пекла на вуліцы. І ўсё. І ўсё само па сабе склалася. Так, чакай. Давай яшчэ. Ну, дзівосна, дарэч, таму што павінна працаваць. Вось з тэлефона я зараз заходжу. Ну, я не ведаю, ці ёсць сэнс перазаходзіць у гульню, таму што ў мяне на тэлефоне ўсё працуе. Аверлей працуе. Вось, у мяне сторонка загрузілася до конца, і ўсё. Усё працуе. Ага, з'явілася і знікла? Гэта яно. Давай цяпер зайду ў гульню, сапраўды. Нейкая гыкня. Пакіну... Я ж не магу зараз. Прыйдзецца Alt F4. Ляснуць. Паглядзім, што там у мяне захавалася, што не захавалася. Мабыць, зараз высветліцца, што д'ябл жывы.
Паглядзім, скінецца, не скінецца. Давайте я катэгорыю памяняю. Мабыць, рэальна ў гэтым праблема, я ўжо не ведаю. Не хочацца, толькі прагляды паляцелі, разумееце? Ну, зараз праверым тэорыю. Дазволы нейкія? Дазволы, мабыць, у вас? Як у гледачоў, проста у мяне нічога не просіць. У мяне ўсё нармальна працавала ўвесь гэты час. У чым трабл, я рэальна тупа не разумею. Лэй. Вы ўжо Рудзі прымушаеце ў басейне стрыміць, ці што? Д'ябл жывы ці не жывы? Жывы. О, Д'ябл жывы. Рэальна скінуўся прагрэс. Д'ябл, табе пашанцавала. Д'ябл, ты тут? Мы будзем лічыць, што гэта святы каціны бог вырашыў, што даць табе другі шанец. Усім, што зараз атрымліваецца і дзеецца, святы божух на коценька з 3 вачыма даў табе другі шанец. Ты будзеш жыць. Чуеш, Д'ябл? І ў кацін не будзе ўлады. Смерць Д'ябла кананічная падзея, але ён вярнуўся ў свет жывых, як ты. Таму што ён святы. Давайте я вам музыку на воскресение Д'ябла уключу. Ну, люблю музыку, разумеете? Эпичную под момент. Где там Д'ябл? Зара. Вось, гэта табе, Д'ябл. Все, давайте. Слухайте. Стоп. А где Twitch? Опция Твича зникла. Так. Это что такое? Все зламалось. Ну, у меня отвалилась синхронизация с Твичом просто. Изненацку. Капец. Догулялись. Во, ёсть. Все працуе. Ага. Да вы гоните.
Мяне адвалілася синхронізацыя з твічом. Блять. Камон. Ну, зараз пераналадзім. Выбачаюся дуже. Хацела як лепш усё наладзіць, атрымалася не дужа файна. Няўжо ўсё канчаткова зламалася? Всё, боньк. Ну гэта капец. Гэта капец нейкі. Так нельга. О, з'явіўся аверлей? Ну то бок я нешта наладзіла зараз. Тэхнічны стрым, ну. Трэба вяртаць катэгорыю басейны, карацей, я зразумела. Калі ласачка, працуй, працуй. Ну, ты святы, ну кажу, ўсё, ты афіцыйна ў складзе святых. Блядь, усё адно, бачыце, няма. Няма. Капец, не. Гульня. Гульня. Я хочу, каб у мяне ўсё працавала. А, то бок у цябе з'явіўся... О, все запрацавала. Фуф, жывем. Фух. Все, я нічога не чапаю. Давайте, у цябе з'явілася, значит, давайте спрабаваць. Ух. Все. Ух. Все працуе? Працуе? Ух. Матка боска. Все, не чапаем. Д'ябл на месцы, д'ябла не чапаем, иначе у нас таймлайн ломается. Чипсики! Я зразумела, што д'ябл павінны жыць, і гэта кананічны івент, іначай у нас усё таймлайн ідзе ў сраку. Не, мы не можам чапаць д'ябла. Ты бачыш, што адбываецца, калі ты чапаеш д'ябла? Стрым ламаецца. Не, всё. Святы кананізаваны і івент кананічны. Все, давайте прымаць кагосьці ў культ. Давайте. Я спадзяюся, што ўсё працуе гэтым разам. Калі ласка, працуй. Працуй. Кацін можаш быць працоўнай, можаш займацца мёртвымі. Скажыце, калі ласка, што цяпер у вас усё працуе. Калі ласка. Калі ласка. Нормально запрацавала. У мяне... Тады далучайцеся, хто можа. Калі ласачку.
Ей бондаж веб-сайт. Так, так і ёсць. Калі ласачка, далучайцеся, сонечкі. Ёсць? О, ёсць! Ёсць! Так, хто там яшчэ ёсць? Мікола, Інвель, у вас ёсць шанец гэта паспрачацца за тытул. Няма? Адбылося наслойванне таймлайнаў. Д'ябл святы, але ён не паміраў. Так. Двоих, слухайте, трое, бачите, все працуе, божахна. Інвіль! Ей! Хто до нас долучився? Ей, рогатая Інвіль, ей. Ты у нас будешь скептиком, не хотеть працаваць? Ці хочаш займацца могілкамі, Інвіль? Во, дзякуй за вадзічку. Мы закинем тебе на могілкі. І Беларусянгай, гэта месца для цябе. Ці Мікола. Зараз высветлім, хто з вас трапіць у культ. У двоих на месцы. Хто? Беларусянгай! Вітаю у секце! Гэта лепш за БРСМ. Вам, хаця не, вам усё адно трэба будзе грошы мне здаваць. Вось. Але гэта не зашкварна. Таму гэта лепш за БРСМ. Давай, кастамізуйся. Божахна, я такая шчаслівая, што у нас усё запрацавала. Прайшла гадзіна стрыма, мы нічога не зрабілі. Двойчы памянялі катэгорыю, напэўна, яно рэальна працуе згодна з катэгорыяй, таму і не варта пакуль што ставіць басейны. На жаль. Тут кормяць, і хата бясплатная, таму мае сэнс далучацца. І дарэчы, не толькі кормяць, яшчэ ў нас ёсць медыцынская страхоўка, вось, а яшчэ ў нас ёсць холідэй. Выходная, разумееце, усё як трэба. Ты гермафоб, дарэчы. Чым будзеш займацца? Давай ты будзеш на камне працаваць. І тут мы абіралі на ресурсы. Всё, цудоўна. Давай, благословлю себе, святы. Все, бачите? Жыццё наладжваецца. О, Гомзішак вярнуўся. З чыпсікамі. Все, хадзі спунькаць. Плюс у мяне ёсць сацыяльная праграма ў маёй секце. Калі вы файна працуеце, то калі вы, карацей, робіце вельмі крутыя рэчы на карысць секце, то я вам пабудую ачмурэнную хатку. Няхай тут будзе, ха-ха. О, свяцільнічак. У Новай Баравой будзе хата. Апартаменты элітныя.
Ну, то бок, усё як трэ. Вось яшчэ і прыбіральню другую буду. Усё для людзей. Д'ябл, гэта ўсё таму, што ты шмат размаўляеш. Плюс, мне здаецца, ты хацеў жыць у інтэрнаце, не? Вось ты разам з беларусянгаем жывеш, дарэчы. Гомзік спіць. Не чапаем гомзіка. Так, ці ў нас ёсць рэсурсы палепшыць яшчэ камусьці хату. Тут у нас Брылеўскі жыве. Лепус жыве тут. Ага, шчасці нават не занятая хата. Добра, кагосьці трэба па чыпсікі адправіць. Ты ідзеш па насенне. Ежа. Вось, у нас яшчэ, бачыш, ежа бясплатная, прычым неблагая, вельмі смачная. Во, сну механік гатуе ежа. Ой, нешта паведамленне з'явілася, я яго не паспела прачытаць. Так, ты молишься за меня. Боже, я не памятаю, чым мы бавілі час. Але, як высветлілася, мы не будзем зараз узносіць д'ябла, тому што іначай у нас усё зламаецца. А, у мяне музыка выключаная. Думаю, чаму так ціха? А. О. Я не хочу ахвяраваць нікім. Мне не падабаецца гэта ідэя. Я ўсіх люблю, усіх, ці нават д'ябла. О, вось зараз у каго ёсць оверлей, вы можаце абраць паднасраць мне ці не паднасраць, і калі паднасраць, то якім чынам. А, мабыць, зрабіць ласку, і таксама якім чынам. То бок, я вось пагуляла на стрыме вось ютуберкі, і, шчыра кажучы, даволі весела. Мне спадабалася. Даволі прышпільна. Дзякуй вам вялікі! Ой, што вы ўнеслі ўгнаенне ў нашы расліначкі. Дзякуй вам вялікі за гэта. Якія вы малайчынкі. А? Ну, д'ябл, бачыш, ты калі ад смерці адкінешся, то кацін будзе займацца законам пасля цябе. А не,
Так, ты будешь займацца законам, Кацін я маю на ўвазе, а д'ябал, Інвель будзе займацца мёртвымі. Ага, грошы? Не, грошы не скончыліся ж. Камень скончыўся, окей. Добра, давайте разбярэмся, што ў нас там. Рыбсаў трэба палавіць, напэўна. Ночка. Я не ведаю, не павінны быць не д'ябал. Ну, таймлайны адзін на аднаго наслаіліся, карацей. Во, Інвель, я нават не... Зараз з рыбсамі я не пабачу твоё паведамленне, напэўна. Трава нам не трэба. Вось рыбсы трэба. Рыбсы для маіх культыстаў. Рыбсікі. Вось. Я згодна. У вас тут вельмі файнае жыццё. Я разумею, што гэта гульня пра тое, каб біцца, там змагацца, але для мяне гэта ў першую чаргу пра будаванне свайго чмурэнага кам'юніці. І маіх цудоўных фаловераў, пра шчасціка іхняе. О, Лепус пастарэў. Дзяды? Ну, паглядзім, што там з дзядамі у нас. Ось. Все на месцы. Все на месцы. Я цалкам згодна. Мне вось самае цікавае гэта рабіць шчаслівенькімі вас фаловерамі. Шчыра кажучы, гэта тут самы сок. Давай табе Беларусь-Ангай пабудуем таксама. Давай, карацей, цябе таксама ў гэты у новую бараву паселім, таму што ты тут накідаў падпісачак чыста ад душы. Ляснем табе таксама хату новай баравой. Все, зараз все пабудуем. Подкупіў. Усё прадаецца на стрыме, бачыш? І будзеш жыць ты. Все. Вітаю.
Зараз ще побудуємо пригожу стяжиночку. Бо нова бараваєш ніяк. Ось так. Нехай буде. З фонтаном. Посередині. Ну, ось пригожа красеє. Welcome to Нова Боровая. О, Інвіль, давай я тобі подаруночок подару. Інвіль, хочеш не спать? Ніколі. Лялечку подарувала тобі. Гомзик прибіг. Чого Гомзик? Все, треба гуляти. Ага, хочеш спати? Ну добре. Ух. Криласочка. Ну, давайте гулять у гульню. Добре. Будем змагатися. Так уже і бить. Гомзик такий молодий. Як зашмат у нас дядов. Хто чим займається, невідомо. Добре. Ух. О. Всі зможемо туди зайти, до речі. А, нам хапає фоловеру. О. Моє ж ви сонечки. А. Який у нас тепер фоловер. Лол. Конечно, оригінальний юзернейм. Вітаю в клубі. Сподіваюсь, тобі сподобається в нашій секті. Я не могу пройти мимо. Насенье купили. Файно. Теперь ходим помирать. Вітанки, вітанки. Юзернейм, конечно, вельми оригінальний. Окей. Окей. Угу. Кого забыли? Что, где? Ага, тут і то треба брати. Окей, зрозуміло. Ну,
ресурсы позбираем. Мы забили усіх. Ну не усіх, мы забили 3 боссов з 4. Ты про что? Які ви худкі, піпець. Куди? Отчепися! Ух. Не люблю пауков. Капец, боюсь. Жах просто. Ненавиджу. А, мы его не забили. Мы наоборот его выратовали. Или что? Мы его выкупили у павука. Мы его выкупили, и гэтая жывёленка можа стаць нашим наступным фолловером, сектантом. Просто я не беру зашмат фолловеров. У мяне ёсць ужо магчымасць узяць яшчэ, просто не хачу занадта шмат браць, каб у мяне было дастаткова рэсурсаў на тое, каб вас усіх пракарміць. Я пякуся пра тое, каб усім было што паесці, дзе жыць. Не чапай, курва! Куды пайшоў? Не чапай мяне, кажу! Павукі гэтая клятая. Так, яна рэальна адначасова хтанічная і мілая. Вельмі раю, дарэчы, калі ты не гуляла, можаш таксама пагуляць. Потому что яе можна праходзіць цалкам по-рознаму, у залежнасці ад таго, што ты больш хочаш. Таму нават калі ты будзеш стрыміць, то гэта будзе цалкам іншы экспірыенс. Як для цябе, так і гледачоў. Гэта і глядзець, мне здаецца, прышпільна. Ва ўсялякім разе мне было прышпільна гэта глядзець, і гуляць у гэта вельмі файна. По меня. Чипсиков не хопіць. Ну, в сэнсе. Ну, не хопіць толькі калі я яшчэ возьму іншых. Ага, у нас яшчэ адзін дзед. І чысці ложак зламаўся. Окей. Не чапай мяне, пачвара! Чапіся! Ну, яна рэальна візуальна вельмі крутая гульня. Яе глядзець рэальна нібыта мульцік. Дарэчы, хто часам глядзіць адным вокам яшчэ і Рудзі, вы там сачыце, калі ён збірацца будзе скончыць, напэўна, ён стрыміць звычайна менш часу, чым я, таму калі ён там збірацца будзе сыходзіць, вы там яму нагадаеце, што я яго чакаю у сваёй секце. Вінк. Калі і стрыміць, напэўна, пазней, каб не канкурыраваць за гледачоў. Ну... Я не тое, каб думаю, што тут вялікая канкурэнцыя, таму што мне здаецца, тут зараз жа стрыміць і яшчэ адна стрымерка гэта, і мне здаецца, што ўсё адно цікава. Ця, не ведаю. Ты легкаверны? Так цудоўна. О, грошы? Гэта грошы? Грошы гэта файна. У мяне зараз няма траблаў з грошамі, але... А гэта косткі? А гэта што? Слухайце, ну грошы гэта файна. Мне падабаюцца грошы. Я хачу на грошы пайсці паглядзець, што там. О!
картка. Та няхай, а то я картак не купляю. Напэўна, гэтым трэба займацца, калі грошай шмат. Эх, ну, хадзім далей. Што творыцца? Што творыцца? Вітаю, вітаю, гонзічак. Уварваўся з нагі. Мур-мур-мур. Дзякуй вялікі за сабскрайбы, за тое, што застаешся ў котка сям'і ўжо 9 месяцаў. Божухна. Просто самыя адданыя коціку котка сям'і. Дзякуй вялікі за тое, што застаешся з намі. Я адчыню, адкрыю, адчыню. Карацей, возьму, лясну за цябе піўка. Раз Гомзік прыйшоў. Гэта за цябе, Гомзік. Ён нарадзіў падпіску на 9 месяц. І піўко для мяне. Холодненькое. Хедхампер дадае шмат файных эмотачак. Дзякуй табе вялікі. Не спыніць, не стрымаць хедхампера. О, отдай мне, отдай. Хихя. Будем так. Ой, отчепись, отчепись. Ух, пауки клятые, пауки. Мерзота. Да. Не, отчепись, отчепись, отчепись. Ух. Окей. У нас смерть. Спадзяюся, Інвель, ты зараз даш рады з ягоным целам. Отчепись от меня. Геноцид павукоў, святое дзеянне, я цалкам згодная. Ага. Мне гэта падабаецца больш. Дзякуй табе вялікі. Вось вельмі файна, калі ў мяне такія адданыя фаловеры. Я не люблю павукоў, разумееш, я іх баюся. Ад адной думкі мне пагана. Пра павукоў. Гэта нейкая пастка. Мне здаецца, там пастка нейкая. Ага. Не траплю я ў пастку. І не спадзявайцеся. Забіваў павука, трэба казаць богема, дапамажы, богема, сохрані. Калі б хто дапамог богеме, калі яна мочыць павукоў. Не! Ён чакае каля камянёў.
э, темного мора, бла-бла-бла. Бла-бла-бла. Ён быў пятым гэтым святым старое веры, наш брат, той, хто чакае. Ага, ён быў адзін з іх, зразумела, гэты кот, якому я зараз молюся. Ага. Калі тысячалетці прайшло, і яму перастала падабацца ягоная роля, ён пачаў задавацца пытаннямі. Ягоныя амбіцыі былі занадта высокія. Я згодна, я асуджаю на ўсіх інстанцыях, як чалавек, як багема. Ён яго любіў. Праз гэта я страціў з'ехаў з глузду, а праз гэта ён страціў сваю вольнасць. Ці можна забыцца пра такую здраду, калі твае абарочваюцца ад цябе, адварочваюцца. Хацелася б ці табе пра гэта даведацца. Зараз ерась будзе, ерась. Вітаю, Наталля Качанова. Вось і ерась прыйшла. Ён быў пятым. Я забылася, як гэта па-беларуску. Карацей, ён быў пятым святым старой веры, наш брат, той, хто чакае. У той час яго на імя была Нарендар. Кацін! Не! Кацін! Я ведала, што гэта Кацін! Хедхампер, даставай банхаммер, але гэта не пра Кацін. Кацін! Д'ябал меў рацыю, Кацін, гэта ягоная... Гэта той, хто прыйдзе пасля яго. Я была пра цябе лепшага меркавання, Кацін. Не! Мне прыйшлося забіць Кацін! Я думала, Кацін просто стане еретыком, вернецца ў культ, і там прыйдзецца яе ляпараша садзіць, але... Мне прыйшлося забіць Кацін! Гульня за што? Так нельга, я будую сваё кам'юніці сваіх фаловераў, я іх люблю, цаню, шаную. Так. Окей, Google, сумная музыка.
серыяле гэта кананічная падзея. Ні. Ні, я ще й павук. Я не готовая. Теперь реально Hello Darkness, мой friend. Ці гэта тая песня ці не? Курва! Психанула. Идем ховать катсин. Яна нават не тут. Я не иронично плачу. Мы ж, напэўна, яе адрадзіць не зможам. Катсін, ці ти можеш долучитися до нас знову? О, ні.
Ну яшчэ б ён не быў шчаслівы. Добре, вяртаем музыку на месца. Добре, нам трэба кагосьці ўзяць. Ці тут ёсць кацін? Ці хтосьці, хто яшчэ можа далучыцца? Не, няўжо ўсё? Мабыць, у кацін яшчэ ёсць шанец далучыцца да нашай секты. Ну гэта не тое, разумееш? Гэта не тое. Няўжо нікога няма? Ёсць у спісе? Няўжо больш нікога з гледачоў няма, хто хоча далучыцца? Мне здаецца, яе няма. Ага, то бок яна частка культу, проста яе па ходзе нельга будзе вярнуць. Што Мрудзі не скончыў яшчэ гуляць? Не збіраецца? Клічце Рудзі. Нам трэба узнавіць нашыя шэрагі. Нейкае несмачнае, дарэчы, піва. На жаль. Не раю. Нейкі асадак пасля яго на зубах. Безалкагольнае, вядома. Я, па-першае, алкагольнае не п'ю, а па-другое, у такую спякоту. Я ж сяджу ў купальніку не таму, што вось мне захацелася проста пасвяціць сваімі плячыма. І не толькі на стрыме, таму што капец спякотна. Я пасля стрымоў апошніх, я заўважала, што мне срака мокрая, таму што, ну, тут спякотна вельмі. Дарэчы, вось, у мяне ў пакоі, нягледзячы на тое, што ў мяне тут вентылятар працуе, вам вось гэты фонавы шум, напэўна, чуваць, усё адно даволі спякотна, таму што кампухта грэецца, вось святло у мяне, асвятленне усялякае, проста пиздец. Ага, гэта асадак пасля забіцця кацін. Ну, слухайце, няма нікога, ніхто не хоча далучацца да нашай секты. Такія справы. Значыцца, прыйдзецца самім прыдумляць, хто гэта. Мабыць, малаток ужо скончыў стрыміць? Пачакайце. Я дакалупаюся ўсё адно. Рудзі стрыміць, я бачу. Ці стрыміць малаток? Ці можа хтосьці прыйсці да малатка і дакалупацца да малатка?
Каб ён перастаў стрыміць свае легенды Айзенвальда. А, ён стрыміць. Ну добра. О, няхай будзе не кацін. Добра. Будзе котачка. І мне новыя формы ці што? Я памятаю, яна была котачкай. Вось няхай вось яна будзе гэтай. Гэта купляць цікава трэба ці неяк можна адкрыць. Мне здаецца, яна фіялетавая нейкая была. Не здаецца. Будзе карацей фіялетавай. І будзе таксама варыянт з разбітым сэрцайкам. Чым займалася кацін, я нават і не памятаю. А, яна яшчэ гэта дзед, то бок не кацін яшчэ і памрэ хутка. Эх. Я не вытрымаю. Гэта занадта шмат смерцяў для мяне. Гэта капец якісьці. Немагчыма так жыць. Ось і хацінка кацін цяпер стаіць. Непрыдбаная. А, мы нікога па чыпсікі не паслалі, ці паслалі? Стоп. А, паслалі, все нормально. Людзі не пахаваны? Д'ябал! Не! У кацін ёсць рыса, яна вельмі баецца смерці. О, Інвель пайшла хаваць д'ябла. Да яны пахаваны. У крыпце крыпта гэта адзін са спосабаў. Ага. Крыпту, напэўна, яшчэ адну трэ. А, ўжо ўсё. Эх. Сумна. Оу. Так ладно, я ж магу пабудаваць уже, напэўна. Мне хапае золата, каб зараз гэта зрабіць. Трэба толькі пафарміць трошкі. Ну, не пафарміць, пачакаць. Іў, нічога не хачу ад павукоў. Іў. Ось, крыпта. Ага, зразумела.
Ну, один суцэльны стрым смярці і болю. Ну, гэта немажліва проста. Немагчыма. Ну, только Ага. жалко на бабку. Только больно. Угу. Цябе ўжо натхнілі сёння, окей. Ну што, трэба тады далей ісці? Змагацца. Я, мне здаецца, псіхалагічна не гатовая. Ужо. Во, у нас тры дзеда. Зашмат дзядоў трэба... Мы ж можам уваскрэсіць кагосьці. Так, чакайце, давайте кагосьці уваскрэсім. Я ўжо забылася, што так можна. Гэй! А, у нас же няма нікога, хто будзе за парадкам сашыць. Дарэчы. Хто будзе сашыць за парадкам? У нас была Кацін на гэтай пасадзе, але цяпер Кацін няма. Хто будзе сашыць за парадкам? Вось у чым пытанне. Ты хочаш? Ну давай, ты будзеш. Ну не Кацін, не. Яна не сапраўдная. Гэта бот. Гэта не тру. Давай, будзеш красавцам у нас. О, найс. Неблага. А тут что? Не ведаю. Няхай гэта будзе. Всё. А, я забылася. Я ж хацела кагосьці ўваскрэсіць. А, дурная голова. Уваскрэсіць кагосьці хачу. Я. Каго? О, Кацін можна ўваскрэсіць. Все нормально, нормально. Так, каго ўваскрэсім? Ці будзем... А, вы можете вырашаць, дарэчы. Усё няхай вырашае. Капец, як вас шмат. Мёртвых. У нас два па-азерскіх тут, сапраўды. Рэальна. Поехали, чатик. Поглядим, за кого вы. Верните мне краша, коли ласка. Хочу краша, Кацін. Зараз поглядзім, каго вы любіце. Каго вы лічыце, хто мяне парадуе. Стопудова будзе зараз па-азерскі. Ці Кацін. 8. Пачакаем, калі ўсе прагаласуюць. Вадичка. Ну, я бачу, 7 актыўных чалавекаў прагаласавала. Паглядзім, за каго вы былі. Кацін! У нас цяпер ёсць не Кацін і Кацін. З вяртаннем Кацін. А-а-а.
З вяртаннем, з вяртаннем. Все, счастьйка. А, святая коточка на место. Только теперь она у нас, ей не отрымалась стать красавцем. Наступним разом, Катсін, обов'язково. Ось я знайду свою хаточку. А! Ну, ходи займатися справами. Дяди гуляють. Зрозуміла. Ну, треба на дерева ставити. Ага. Я спадзяюся, што не будзе зброі ніякай. Ты закрашала свой дзякуй табе вялікі. Вось хто разумее, хто сапраўды мне трэба. А той краш ляжыць у зямлі. Катсін гэта, канешне, цудоўна, д'ябл. Але краша верніце, калі ласка, ці хэтхампера. Абавязкова трэба. Ага, 3 дошки. Окей. Добре. Чекаємо до ранку. Спюни, так. А? Все, проснулся, бачишь? Все проснулись. Гомзик, а что такое Гомзик? Лидерка, скептики, еретики пробрались в культ, отручаючи наш стиль життя. Ти ці але яны хочуць долучиться до нас. Ці хоча, ці запросим их до себе. Давай, Гомзик. Я доверяю тебе. Чаму не? Еретики. Д'яблу сподобається, буде з небес глядеть і радуватися. А мы никого не возьмем. Я сказала тебе, что возьмем, а не возьмем. Ха-ха. Нам пока что хапає фолловеров. Мы тут катсин подняли, у нас есть не катсин. Все, благословляем, благословляем. Треба приготувати їжу, напевно. Фуф. Ну что, ідем далей біцца, напэўна. Чаго чакаць? Марнаваць час. Пойдзем. З культам усё цудоўна. Усе сытыя, шчаслівенькія. Чаго яшчэ можна хацець у гэтым жыцці? Не. Соркі, грошай няма больш. Умытая, ну,
Эх. Ага. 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 Добре. Ну, зброя така собі, щиро кажучи. Мне не подобается. Или придется працаваць з тым, што у нас ём, так сказаць. Так бы мовіць. Не, не, только не кажу, что ты примусишь меня когось забить. Не. Я не той, кем был калісьці. Я больше не мудрый, але я не глупый, не дурны. Я ведаю, что конец близко. Тому я могу себе суцешыць толькі прызнаннем. Вина висіць, стиская мою шею. Гэта я показал ему, рассказал ему про ідэі змен. Ага, гэта ён сказал великому богу, что нашим, что можно измениться. Ага. Ага. Что можна мяняцца. Гэта натуральны стан для мяне, але для яго гэта было вельмі ненатуральна. Смерць не можа ісці наадварот. Я яго закаваў у кайданы, прымусіў слухацца 4 нас. Ага. Ага, мы яго прымусілі і прымусім цябе. Гэта зладзь мір і пакланіся мне, авечка. Ягня. Бля, ну я не хачу, але калі я не пакланюся, ён зноў прымусіць кагосьці з вас забіць. Но я не буду. Пайшоў у сраку, я никому не кланяюся, я тут сама себе богиня. Няха. Не. Не. Лео у маскі леў, які схаваны за скурай ягняці. Я чакаў цябе, я не чакаў цябе, не чакаў цябе меншага, як ад сасуду чырвоныя кароны. Добра. Вайна прыйшла і ў мае мясціны. А шо, дагэтуль была не вайна, што ты мне прымусіў кацін забіць, ці шо? Ты зараз сур'ёзна? Я думаю, калі б я пагадзілася, я б памерла адразу. Не-не-не. Напэўна, гэта быў бы гейм-овер. Цікава, але я не хачу рызыкаваць усім, каб пакланяцца яму і праверыць, што будзе. Я культ будавала не дзеля таго, каб прыйшоў нейкі павук і паказаў мне, што рабіць. А! Лепус памёр! Все, одни смерти сегодня. Только его катсин подняли.
Так, мне цікава, што было б, калі б я пакланілася, але не настолькі, вядома, каб атрымаць гейм-овер. Ой, хадзі ў сраку. Матка боская, зашмат усяго на экране. Павукі, клятыя павукі, ненавіджу павукоў. Я буду капец як пакутаваць, карацей, з гэтым босам і гэтай лакацыяй. Гэта проста кабзда. Что, Ингвиль, я нечто згубила? Ты кто такое? А що мне за гэта будзе, калі я зраблю sacrifice health? Не, ну мне цікава. Дарма. Навошта я гэта зрабіла? Блін, ну... Яно таго не вартае, напэўна. О, што ты? Давай, ага. Месца цуду і прыемнасцяў. Прыходзь. Ага, дзе ўсё, што блішчыць, гэта гарантавана золата. Ага, пячора Мідаса адкрытая 7 дзён. Окей. Цікаўнасці коткі. Ой, дзякуй за вадзічку. Мне трэба ўжо ў прыбіральню бегчы. Напілася зноў вадзічкі. Давайце зараз так і зраблю. Вось. Пакуль што будзе перапыначак на 2 хвілінкі. Не губляйце. Сумная песня у гонар таго, што у нас тут адная смерць. Все про тебе крычыць выдумаўысны, взял милосердностью, толькі вось я тебе зноў на адлегласці рэзаў, роспачы браў адмаўленнямі, ды па-ранейшаму ідзе кроў струменямі, ціха на дыбачках выбраў няверную, марны твой гэты шлях. Цяпер бяжы і не думай прыпыняць гэты бег, бяры усё, што толькі можа ўзяць чалавек. Глядзі, нават неба на маіх далонях зусім не вартае тваёй любові. Робіш і думаеш мыслі ў няроўнасці, усё дзеля светлага і каб без гвалтоўнасці. Аддаеш сцятаму зверу галоўнае сэрца, пакорнае каханне бязмоўнае. Творыш, пакутуеш страхі і ходні, вершы не пішуцца, як і на конадні. Падаеш пры людзях,
посміх зняважлівий, позірк твой знов на мяне бяжы. Не думай прыпыняць гэты бег, бяры усё, што толькі можа ўзяць чалавек. Глядзі, нават неба на маіх далонях зусім не вартае тваёй любові. Дыхаеш, блытаеш збітыя подыхі, і ніяк не ўтаймаваць дрыготкае рукі. Знікнуць няма куды, няма слязьмі крычыш, рвёшся ўсё ты знутры, сэрца маё маўчыць. Падаеш, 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 ты ўстаеш, хутка ўзрушана на голас мой ідзеш. Нечага, нечага, шукаць выразнасці не абнадзейвайся. Молоточок прийде? Бяжы, Ён уже дострыміў ці што? не думай прыпыняць гэты Калі дострыміў, гэта файна. Зможам яго прыняць у культ. Галоўнае яму нагадаць, каб ён сюды прыйшоў. Не толькі за вадзічкай. Добра. Зараз песня скончыцца. Все, напакутваліся. Спадзяюся. Можна вяртацца да гульні. Вы б бачылі вочы краша, калі я вось зараз выйшла. Ён не бачыў, у чым я стрымлю. Я выходжу такая спакою, і ён такі: ты ў гэтым стрыміш? Карацей, ён бачыў, у чым, ну, напэўна, адным вокам глядзеў, не зразумеў, што я ў купальніку. Хі-хех. Ага, все. Куды б нам ісці? О, золото. Золото, ресурсы, все, што трэба. Мне ўсё падабаецца. А што гульня? Няма гульні? Не показывается гульня? Хедхампер. Ці показывается гульня, ці не показывается? Пойду проверять. Гэта тэхнічная стрыма. Ага. То бок, ну добра. Файна. На месцы. Файна. Дзякуй вялікі. Ага. Малаточак скончыў стрыміць. Клічце малатка. Окей. Ой, слухайце, як прышпільна у купальніку можна сабе спінку пачухаць, так гэта выгодна. Хі-хе. Ха-ха, дзякуй вялікі. А што? Ой, Рудзі! Рудзі, так, пачакай, мы зараз б'емся з босам і будзем цябе ў культ прымаць. Ты пакуль што сядзі, чыль, глядзі, як я, магчыма, памру, магчыма, не памру. І вітаначкі, вітаначкі. А што адбываецца? Вітаю, вітаю, святы, вітаю.
Дякую вялікі за сап, божухна. Дякую вялікі, што застаешься ў коткі сям'і. Што адбываецца? Колькі ў мяне сёння рэсабаў? Як прыемна, дзякую вам вялікі. Я спадзяюся, што гэта не звязана з купальнікам, таму што я не змагу штодня стрыміць купальнік, проста сёння спякотна. Я спадзяюся, што мне прыйдзецца забіваць нікога. Ну я ў купальніку сяджу. Срака пацее у штанах сидзець, нават у шортах сядзець, пацее срака. У нас тут плюс 30 з чымсьці. Шмат. Вітаначкі, у Менску плюс 15. Ну, нават трошки зайздрошчу. Дамаг нейкі гаўно. Напэўна, дарэмна я взяла гэтую сякеру, вспомнила слово, таму што яна б'е неяк не дужа хутка. Вось наконт раскладу стабільнага. Я таксама вельмі рада, што ён стабільны і ёсць, ну, кшталту. Вы заўсёды ведаеце, калі можна да мяне прыйсці, але, на жаль, я вось з наступнага тыдня пачынаю працаваць на новай працы і, магчыма, расклад перастане быць такім стабільным, што мяне дужа засмучае, канешне. Я пагляджу, што можна будзе зрабіць, але, магчыма, адзіны мой плюс як стрімеркі, самы вось прафесійны і круты, ён перастане існаваць. Пакуль я не псіханую і не звольнюся, напэўна. Ну, мабыць. Я просто прызвычаілася ляпаць. Хто там памёр? Сноу механік памёр. І у нас цяпер поўны морг. А у нас яшчэ дзядоў там, напэўна, некалькі. Трэба вяртацца, пакуль вы там усе не памерлі ад таго, што зашмат трупаў. Так, ну шчыра, я вось гляджу кожны раз на жабку і думаю, што гэта сетка крамаў у Польшчы. І думаю, ну, шчыра кажучы, не такі благі варыянт. Я не ведаю, што там з графікамі, але напэўна, не так і блага там працаваць. Адчапіся, адчапіся, адчапіся. Кшталту лепш, чым у журналістцы. Не памірай, каля ласачка. А, там яшчэ можна прайсці. А далей босс? Всё, паміраем. Я памру. Ты хто? Ну, давай. Ага, статуя пачвары хоча золата. Окей. Ежа для моих фоловераў. Статуя знагароджвае мяне ежай. І гэта проста чмурэнна. Слухай.
напэўна, не варта было гэта рабіць. Але я ўжо зрабіла. Босаў гэта... Ну, кшталту вялікіх босаў гэта я на лакацыі 4-го. Гэта другі босс 4-й лакацыі. Фу, які ты мерзотнік! Мерзота! Все, нормально. Ух. Мерзота. Кшталту на кожнай з лакацый 4 босса, 3 маленькія і 1 вялікі. І вось я забіла другога міні-босса 4-й лакацыі. Чаго ты скуголіш? Зараз. Всё. Ага. Ось, гэта мне падабаецца. Нормально. Всё, Рудзі, рыхтуйся. Зараз будзем прымаць цябе ў клуб. Welcome to the club, buddy, так сказаць. О! Котик. Ого! Ты хто? Ты что такое увогуле? Я не разумею. Что ты кажешь мне? Я не разумею. Гэта той, каму я золата дала. Ён кажа, што ў яго даўно не было магчымасці стварыць ідала, мне здаецца, і ён дзякуе мне за тое, што я яму дала паднашэнне, і калі я буду працягваць у тым жа накірунку, мы зноў яшчэ сустрэнемся. Дзякуй вялікі за нашу сустрэчу. Гэта biblical accurate idol? Ты хто такі ўвогуле? Я цябе не ведаю. Я цябе не клікала, ідзі. Всё. Вух. Неяк я яго баюся, неякі ён. Ну, морг нам трэба яшчэ адзін. Ага, 3 камні і 2 золота. Добра. Шаламба. Прымаем у культ. Калі ласка, пашкадуй мяне. Ага, гэта скептык. Паехалі.
Так, Рудзі, у цябе зараз павінны быў з'явіцца аверлей, калі ты глядзіш з кампутара, ты з тэлефона праз браузер. Абавязкова трэба глядзець праз браузер. У цябе павінны з'явіцца зараз спецыяльны аверлей, дзе ты зможаш далучыцца да майго культу. А, гэта ты ці не ты? Націснуў цудоўна. Рудзі! Ей! І збіраем усіх, каго можна і каго нельга. Збольшага, каго можна. Давай кастамізуйся. Паклічце, калі ласка, хтосьці яшчэ малатка. Хачу яшчэ малатка сабе. Я ведаю, што он скончыў стрыміць. Ты жабс! А! Ты жабка! Глядзіце, у нас ёсць жабс. О! А, Вой, чым хочаш займацца? Зараз, не ведаю, будзеш матэрыяламі займацца? Будзеш матэрыялы мне перапрацоўваць. Так, хто хварэе? Хто? Ага. Хтосьці засраў нам сральнікі? Всё, не, хто хварэе? О, чыпсікі! Чыпсікі прыйшлі. Дзякуй вялікі за чыпсікі. Хадзі спунькаць. Хто хварэе? А! Зашмат цел. Ну давай, д'ябал. Всё. А, не, яшчэ ёй месца ў крыпце. Нормально. Для лепуса будзе якраз. О, Рудзі, хочаш быць аграномам? Ды не пытанечка, не пытанечка. Дзе ты там, Рудзі? Вось ты. Будзеш на ферме. Всё, будзеш капусткай займацца. Эйць, бачыш? Калі ласачка, у мяне, бачыш, дэмакратыя. Я дазваляю сваім фаловерам займацца тым, што ім па сэрцу. Хто хварэе, халера? А, Тодзі хварэе, божух, на Тодзі. Ну, лікавацца трэба Тодзі. Бачыш? У нас яшчэ тут ёсць і свая лікарня. Вось гэта ў нас новая баравая з цудоўнымі хатамі. Усе бонусы я не хлусіла. Выходныя, дажынкі, купальня. Галоўнае працаваць на багему і маліцца ёй. Арыхан увогуле жыве ўжо больш за 100 год. У гэтым цудоўным кульце. Дажынкі. Вось аблвыканкам. Дарэчы, мы можам кагосьці зноў вярнуць жыцця, напэўна. Паехалі! Хедхампер! Хочаш вярнуцца да жывых?
Хаця я верну краша. Я зараз тупо... Ні? А, вось ён. Все, я вертаю краша. Хачу і вертаю. То мне тут подказали, что я могу затаранить гэты момант. Вось я затараню. Все. И давайте дожинки. Все, дожинки. Часом не до демократи. Так. Хто уже насрав мені? Інвіль. Ой, уже есть краш. А. Сголодался. Все. Смог. А. А. Не-не-не-не-не-не-не! Не! Я мискликнула! Не! Не, краш, не! Сорки! Дякую за то, що вернули яшчэ яшчэ одного фоловера до жыцця. Сорки, краш! Не кажыце яму, ён зараз не глядзіць. Нічога не было. Гэта мисандерстендинг. Абы не БРСМ, разумееш? О, Руді, ты пасяліўся ў новай баравой, дарэчы, вырашыў. Халера, трэба новую хату будаваць для краша. Я ўжо не магу выкінуць себе Руді з новай баравой. Неяк няёмка. Будуем, будзе тут краш жыць. Гэта была крашавая хата, дарэчы. Ну, добра. Всё. Будзе тут жыць. Я, напэўна, зноў на морг ресурсы змарнавала. Новую бараву, але вось такі шлях. А, не, нормально. Трэба яшчэ будзе крыпту палепшыць. Ну! Что робится? Подсидел краша. И нам еще одна шахта треба. Шахта, шахта, шахта. Ага. Готовое. Не могу дапамагчы за шмат людзей. Ну все, шчаслівенькія якія, ўсё файна у кульце. Усе прыдбаныя, усе на месцы. Клас! Мне падабаецца, калі так. Ага, нам трэба крыпту другога ўзроўню, і для гэтага нам трэба 5 камню і 4 золата. 1 камень и все остальное золото.
Зноў засралі. Кагосьці трэба закінуць на тое, каб чысціў прыбіральні, бо гэта немагчыма. Хто будзе чысціць прыбіральні? Зладзіць бунт? Рудзі, куды? І ты туды ж. Літасці. Няхай не Кацін будзе прыбіраць. А, яна старая. Хто апошні хадзіў па чыпсікі? А, Гомзіка чарга па чыпсікі ісці ў жабку. Вось вам абы бунт зладзіць, все файна. Радуйтеся тому, што ў нас у кульце все файна, все прыемна. А вам абы бунт. Глядзіце, як усе спяць цудоўненька, ну не цуд. А. Просто сям'я. Ну, милота. Забылася. Давайте абнясу. Нормально. Дзякую вам за грошыкі. Пойду погляджу, що там у Мідаса гэтага. А, не туды. Гэх. Куды? Не, мне сюди не треба. Мне сюди треба. Не Кацін померла. Ну, ясно. Вітаю. Аглядзіся. Не, глядзіце, у нас ёсць гэты візітар. Ой, хопіць смяяцца. Наш госць можа і не выглядае як нешта зашматзначнае, але удача, яна посміхаецца золату. Я маю на ўвазе тым, хто залаты ў душы. Ну, мой дарагі новы сябра, Пячора Мідаса, яна служыць пэўнаму класу кліентуры. Калі ты падыходзіш па гэтых стандартах высокіх, тады мы запрашаем цябе, але калі не, калі ласка, глядзіся, ты мой госць тутака. Ага, окей, калі ёсць пытанні, задавай. Кацін, контролер боксаўскі ад Майкрасофту. Показываю нават. Давай покажу. Побольш ужо. Вось такі. Навошта есці па-азерскі? Куды? У нас так не прынята есці яны. Вам з д'яблам абы есці кагосьці. Так, ну, я за яго заплаціла трошкі больш грошай, чым варта было. Вось. Але крацей гэта кастомныя, якія на сайце Майкрасофта робяцца. Я просто подумала, што мне трэба бяздротавы геймпад, каб стрыміць было зручна, таму што дагэтуль у мяне быў дротавы, і, шчыра кажучы, вось стрыміць не вельмі зручна, таму што у мяне і так тут шмат правадоў на сетапе. Вось. І я вырашыла набыць сабе бяздротавы. Я потым убачыла, што я магу там заплаціць не так шмат грошай і зрабіць сабе кастомны ружовенькі, і цяпер у мяне кастомны ружовенькі. О, мы можам зрабіць... Можам новую форму фаловераў набыць.
Гэта хачу. Хачу, мне цікава. Хачу, давайте, давайте. Кажанчык! Хтосьці зможа стаць кажаном. Шчыра, рэальна вельмі прыемна гуляцца. Ён і на дотык вельмі, вельмі такі прышпільны. Вось. Трошкі, мабыць, чутно. Ён тут не проста гладзенькі. Ён тут трошкі рыфлёны. Вельмі, вельмі прыемны насамрэч. Вельмі крутая штука. Калі будзеш мець магчымасць, абавязкова сабе такі... Карацей, дуже раю. Ага, ASMR. Слухай, Хедхампер, я б з задавальненнем... На жаль, тут, напэўна, нельга кастамайзіць па другім... Ну, нанова. Я б з задавальненнем... Гіганtsкі чэрап. Я б з задавальненнем дазволіла табе стаць кажанчыкам. А, тут усё купляецца за зліткі залатыя. Ага. Окей. Слухайце, файныя карткі. Я зразумела. Нам трэба рабіць злітачкі. Ясна. Я тут за золото могу купляць вернасць вашу. Ну, слухай, мне не так трэба. Мои фоловеры мяне і так... Я тут могу ахвяраваць фоловера за золото? Вы за каго мяне прымаеце? Мае фоловеры — гэта моя сям'я. Не, ну мне цікава, но я не буду, я просто погляджу. Не. Ну, калі ты хочаш, то давай. Давай так зробім. Калі ты хочаш стаць ахвярай, як я могу быць супраць? Давай, поехали. Мне нормально, у мяне, конечно, не так шмат золота, але я б не сказала, што я пакутую без золота. Ну, вітаю у котка сям'і. У нашым кульце. Мы тебе заб'ем. Ты можаш стаць кажанчыкам, дарэчы. А, ты пеўнем будзеш. Таксама файна. О! Ты, дарэчы. Ну, нормально. Ну, божухна. Мне нават неяк не ёмка. Будзеш прыбіральшчыкам, які памрэ. Твой лёс страшны, але не нашмат. Ну, пойдзем. Чалавек хоча памерці. Хто я такая, каб забараняць? А, я не туды прыйшла. Дарэчы, што тут цікавага? Не, добра. Забіваем. Хто воскрос? Хтосьці воскрос? Так, добра, давайте заб'ем чалавека, а потым цудоўнага пеўня, а потым паглядзім, хто там воскрос. Навошта ты так жорстка з сабой? Я не могу.
оказывается. Вітанки Лепу, слухай. Так ён тут застаецца. Ты нас заўсёды застаешься тут. А. Не-не. А, я могу когось з них выкупить за 10 золота. Яму 27 было? Слухайте, гэта правда? Пачакайце. Гэтаму золотку было 27? Нават паглядзець, напэўна, не магу ўжо. Вы толькі ў оверлэй, напэўна, можете паглядзець, бо тут у мяне мёртвых няма. Яму сур'ёзна 27? Ты мёртвы. Ты быў у клубе 27! Ты трапіў у клуб 27! Я віншую цябе з гэтым! Не, ну я нават не спецыяльна, але ты ў клубе 27. Так, трэба ўключыць Курта Кабэйна, напэўна, пачакайце. Дзе там Нірвана? Бригаду? Я не думаю, что бригада будет у Spotify. Але добра. Я не ведаю, что... Гэта? Ось, трымай. Гэта тое, што ты хацеў? Ці што? А, божухна! Адбылося непаразуменне. Окей. Окей. Я думаю, навошта вам бригада? Ну ок, хочаце, я ўключу, я-то што? Карацей, сэнс у тым, што... Сэнс у тым, што ёсць такое... Ну, гэта не тое, каб... Кшталту такі напалову жарт пра клуб 27, таго, што шмат... Ёсць цэлы шэраг вельмі таленавітых музыкаў, і не толькі, але збольшага гэта музыкі, якія памерлі ў 27. То бок, клуб 27 гэта клуб таленавітых крутых музыкаў, якія памерлі ў 27. Таму вось тлумачальная брыгада. Наш цудоўны певень трапіў у клуб 27. Неблага.
Ты ад смерці памёр, мне здаецца. О, ад смерці. Ад старасці. Ад старасці. Все нормально, ніхто не забіў цябе. Ну, слухай. Помер от смерти на смерть. Не знайду, разумееш, ніяк не знайду, немагчыма. Ну не турбуйся, магчыма, ты яшчэ уваскрэснеш, калі пашанцуе. Зараз есці вам будзем гатаваць. Дзякуй вялікі, што завітаў. Прыйшоў не нашмат, але як? Галоўнае, прыгожа заляцець. Цяпер ты назаўсёды ў нашым лоры як самы залаты у кульце. Вітаначкі, Deleted 226. Вітаю ў клубе. У секце, спадзяюсь, табе тут спадабаецца. Ну, напэўна, ўжо будзе хутка Hall of Fame. Вы мне ўсе цудоўныя, разумееце, я вас усіх люблю. І без Hall of Fame, канечне, некаторых я люблю больш, краще. Але збольшага. Добра, я думаю, рыбсаў я налавілася. Трэба заняцца побытавымі пытаннямі. Можна, напэўна, вярнуць будзе магчымасць песні замаўляць. Мне падабаецца музыка, якая ёсць у гульні, таму я, не гледзячы на тое, што я зараз уключаю музыку, але магчыма, напэўна, трэба будзе вярнуць гэтую магчымасць. Ой, Рудзі блаславілі. Трэба Рудзі таксама даць пацеркі нейкія. Не. Рудзі. Падаруначак для Рудзі. І няхай Рудзі будзе больш лаяльны. Всё. У нас будзе больш жабсу.
Ці ми можемо побудувати крипту? Крипта. Ага. Яшчэ 2 золота і 1 камень. 2 золота, 1 камень. Не ведаю, я яшчэ не пабудавала першага ўзроўню. У мяне тут генеруюцца гэтыя поінты хутчэй, чым я магу штосьці пабудаваць. Ты не на пенсіі, ты зараз па чыпсікі пайшла, мне здаецца. Не, ты не на чыпсіках. Ты хочаш на пенсію? Ты не на пенсіі. А, выбачай, што я перашкаджаю. Ты не на пенсіі, мне здаецца, ты ўвогуле не можаш пастарэць. Не халер сабе. Что ты такое? Прыгожая. Чого паведамлення я не бачу? Не хоче показваць гульня, халеры і дзіры. Але ты абавязкова ўсіх перажывеш. Колькі табе гадоў, дарэчы, пачакай. «114, бачыце? Бачыце? Ты літаральна каціны эльф. Жывеш вечна. Мне, магчыма, гэтыя пацеркі, якія табе падарыла, яны робяць цябе бессмяротнай. Мне падаецца, ёсць... А, дзякуй за вадзічку. То бок ты будзеш заўсёды з намі ў кульце, калі ніхто цябе не заб'е. Вядома. Так, Рудзі, а чаму Рудзі фермай не займаецца? Рудзі. Я дужа выбачаюсь. Гэта ўсё лякарня, так. Гэта ўсё жыццё ў файных умовах, у новай баравой культысцкай. Рудзі лайдак. Ну, Рудзі. Маліцца гэта, канешне, файна, але хто будзе працаваць на ферме? Пайшоў працаваць на ферме. Всё, працуе. Дык гэта адпачыначак. Ты што, на лецішчы бульбачку пасадзіць? Гэта ўсё адпачыначак. Глядзі, якія задаволены. Всё, мне прынеслі. Дзякуй. Принесли попить. Руди, Рудзивилл. Рудзивилл. Ну, теперь у нас будет пригожая водичка.
астатнія жывыя, таму што ім больш пашанцавала ў жыцці. Змова. Вам бы нейкія інтрыгі толькі плесці. У нас усё файна, у нас ніякіх змоў няма, у нас всё файна. Ну вось Кацін толькі хацела мяне забіць, але апроч гэтага ўсё файна. Не нагнятайце. Так, хто там мёртвы ляжыць? Ты хто? А, гэта не Кацін. Вось, бачыш, Лепус, гэта ты. Ляжыш у крыпце. Побач з д'яблам з Гомеля. Ты ёсць у чарзе на вечнае жыццё. Просто пакуль не. Гэта будзе залежаць ад таго, наколькі ты шчаслівы. А чаго вы там танчыце? А што за дзвіж? А што за рушняк? А я не ведаю нічога. А можна мне падрабязней? А што адбываецца? Што за змова? Окей. Напіліся каля інтэрнату. Што робіцца? Тут ёсць некраманты, я магу адрадзіць кагосьці. Што за дыскач? Божухна. Добра. Ежа. Ежа. Нешта у нас ежы няшмат. Нешта не зразумела. А што такое? Мне здавалася, у нас да халеры ўсяго. А мы тут галадаем. Ага, гомзик несе. Окей. Ну і не кажы. А вось яшчэ братка мой працуе, ежу гатуе. Хедхампер, вось хто ажыў! Хедхампер! Хедхампер, глядзі, ты жывы! Хедхампер жывы! Вось каго паднялі. Капец, Хедхампер, чаму ты жывеш у такой халупе? Трэба будаваць Хедхамперу хату. Так. Неяк гэта не файна, каб Хедхампер жыў у дрэннай хаце. Я так не магу са сваім мадэратарам. Ты паўгадзіны жывы. Бачыш, я толькі заўважыла. Я бачыла, што кагосьці паднялі, але каго? Мне ж не пішацца. Гэта спецыяльна для Хедхампера. Хата. Будуем... Я яму аддзельную новую хату будую. Бо я шчаслівая за яго. Ага, не хапае. Не хапае дрэва. Ну, пачакаем. Сцяжыначку. Каб было бачна, што гэта
новая боровая. Все. Гольф полі. Нема тут месца на гольф полі. А. А. Ну, Хедхампер, до речі, реально лежав мертвий стільки часу. О! Хедхампер з Білорусі нагаєм тусує. О. О. Хедхампер чекав, і ти почекаєш. Катсін працює навіть. Ой, так прыемна глядзець, калі у кульце ўсё цудоўна, нават сыходзіць не хочацца, але трэба, напэўна, далей гуляць. Толькі хату для Хедхампера будуе, і можна будзе далей ісці. Так, тут у нас Гомзик, Краш, Братка, Аргана, Рудзі, Катсін, Інвіль, Беларусянгай. І вось для Хедхампера. Хедхампер. Всё. Напэўна, ўжо можна пабудаваць. Можна. Напэўна, трэба таксама нейкія decorations. Ну, будуйте, ну. Всё, Хедхампера. Хата цудоўная. Вось. Вось. Так будзе з кожным цудоўным фаловерам. З кім ужо пасралася Катсін? Вось, Рудзі працуе, самы галоўны працаўнік, усе астатнія адчыляць. Хедхампер, ты што робіш? Хедхампер займайся перапрацоўкай матэрыялаў. Хто у нас там яшчэ чыліць? Ну, і не кажы, вось бачна, що Рудзі вось тут на агародзе сраку ірве, літаральна. Ва ўсіх сэнсах. Ну, працаўнік тыдня. Году жыцця. Всё. А! Чипсики! Гомзічак прыйшоў! Чипсики прынёс. А! Дзякуй, хадзі спунькаць. Так. Арагана, твоя чарга ісці па чипсики. Сім чипсикаў. Дзякуй табе вялікі за тое, што ты прыносіш нам чипсики.
А? А. Якая ты уважливая. Просто несешь, клопотишься про Руди и пилку ему несешь. А. Хочу тут, как была больше простая дорога, стяжиночка. Ці пойду я биться нарэшце? Магчыма. Але не зараз. Шлях да прыбіральні. Ну, все. Галоўны шлях, сцяжыначка галоўная пракладзеная. Ух. Шо, ідзем. Хадзем біцца. Гомзічак у нас спіць. Спіць. Все цудоўна. Ніхто не хварэе. Усе наедзеныя. Шчаслівенькія. Зараз зраблю цмок. О. Благословлюсь. Усіх, хто побач стаці. Кацін! Кацін, ты з кім зноў срэшся? Кацін, нельга. Дрэнная котка. Кацін і драма, літаральна. Мы жартавалі, што кацін за драмай прыйдзе, а яна літаральна вось гэтым і займаецца. Ну, нам яшчэ аднаго выкупаць фаловера не трэба. Нам хапае. Всё, паміраць ідзем. Паміраем, паміраем. Слухайте, вось без жартаў. Не так спякотна ў купальніку сядзець стрыміць. Хто б ведаў. Гэтыя твічоўскія паненкі нешта ведаюць. Ну, не такія файныя ў мяне карткі гэтым разам. Самая драматычная сітуацыя сённяшняга стрыму — смерць кацін. Ну, вось яна літаральна. Літаральна адказвае у нас за драму на стрыме. Дзіўна, вельмі дзіўна. Як гэта так працуе? Окей. Зноў гэта... Окей. Дзякуй табе вялікі за тое, што нарэшце да нас далучыўся. Вельмі шчаслівая, што мы змаглі схапіць і гэтага пакемона. Дзякуй вялікі, дабраноч табе. Я як Эш Кетчум. Я хочу сабраць усіх стрымераў. Але да гэтага, канешне, яшчэ шмат. Нам яшчэ стрымлера нейкім чынам трэба заманіць у секту і малатка, як мінімум. Мабыць, Рудзі не хоча рэйды ладзіць. Він не хоче дзяліцца гледачамі.
Ой, ну тут, конечно, духота! Духота! Капец. Капец, просто. Жесть. О, ты кто? Ты на что глядишь? А, так ладно. Ага. Ви всі носьбіти корони однолькові. Ага. Ага, нічого без того, каб любіць сваіх фоловераў. А. Угу. Ратау ніколі не быў такім. Ён заставаўся верным самой сабе. Ага, ты ніколі не будзеш такім, як ён. Такой, як ён. Ага. Добра, ён хоча нас на грошыкі таксама разводзіць. Не, я ў такое не гуляю. Дзед мяне перагульвае, забіраю ўсе мае... Всё, што ў мяне ёсць, карацей, да апошняга... Да апошняга кавалачку золата. Не, мне такое не трэба. Ох, што гэта за прынц Персіі быў, жесть. Ну, а ніякіх казіначаў забаронена. У маёй краіне... Хаця не, в Беларусі ж не забаронены казино. Гэта я з Расіі плутала. В Беларусі, наадварот, ці ўжо забаранілі. Карацей, у краіне маіх мараў нельга казіначы гуляць. Што, гэта далей? Я яшчэ палову мапы не ёсць. Я спадзявалася, што ўжо няма. Хаця б нейкая пазітыўная змена была б. Эх. Як я магла забыцца пра тое, як ты выходзіш з вакзалу у Менску, у той бок паглядзіш, там гэтыя аўтаматы, слоты, казіначы, у другі бок паглядзіш, там казіначы, чыста Лас-Вегас, халера яго дзяры. Ой, дякую Богу, що ви не со щитами. Я ненавижу щити. Я б зараз уже їх померла. Иди в сраку. А, нет. Это не туды. А! Можем кагосьці зноў. У нас зашмат ужо костачак. Мы можем зноў кагосьці падняць з мёртвых, дарэчы. Калі я перажыву. Вядома. Всё. Зачысцілі. Ой, як файна, калі ў кульце ўсё цудоўна. Мне нават не трэ дужа спяшацца, калі я выконваю вось гэты свой паход на босаў. Кшталту. А ніякіх ератыкоў. Масавых смерцяў. Мне падабаецца. Ага. Капец, а што значыць сэрцайка?
Ага. Серцейка, потім ми можемо пойти до краму, потім на золото, потім побитися. Угу. Ну, тут так чи інакш, у будь-якому випадку треба битися. Угу. Тоді я пойду на серцейка. Оу. Ерика померла, ні. Ну вот эта картка файна. Додатковые 2 серця, гэта каштуе сотки. Так. Цудоўна. Не дарма прийшла. Ось мені гэта подобається. Золото. Золото гэта так само файна. Все, биться. Знову павутіння. Чат! Якої холери? Я думала, ми сябри. Навошта ви гэта зрабілі? Я за вас сраку рву, раблю ўсё, каб культ быў лепшы, как вам жылося файна, а вы... Хто гэта зрабіў? Не, мне гэта падабаецца. Хто гэта нарабіў? Згодная, а ніякіх чыпсікаў будзеце жэрці гаўну. Я просто не разумею. Да вас з усім сэрцам і душой. А вы мне тут подсираете. Капец. О. Ну, ок. Вітаю пришпільно. Що цудовно у культі. Мені подобається. Ну ось. А? Ні, не бі, не бі, не бі, не бі, не бі, не бі. Ну, малювати жабсов – це святая справа. О, стяжинка новая. Найс. Мне треба узнавить мої серцейки.
Ці ты думала пра тое, што будзе з табой, калі ты споўніш сваю задачу, сваю мэту? Што стане з табой? Ягня, у рэшце рэшт, гэта тое, што ахвяруюць. Іх вывозяць дзеля таго, каб рэзаць. Калі я не магу спыніць цябе, як прынамсі, рыхтуйся да таго, я магу падрыхтаваць цябе да цярпення, якое цябе чакае. Ён быў пятым святым старое веры, наш брат, той, які чакае. Тады яго звалі Нарендар. Не! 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 Тоді! Ні! Та за що? За що? Знову включать Hello Darkness, my old friend. Ён не пожадаў жыць без Эрыкі. Я так і подумала, шчыра кажучы. Ён не хацеў. Вось, я успомнила, якая яшчэ песня ёсць сумная. Гэй. Ты куды табе паміраць? Ты толькі-толькі далучыўся да культу. Отчапіцеся, маё сэрцыка разбітае. Гэта не я плачу, гэта ты плачаш. Капец, меня забьют. Курва! Курва!
Уваскресіць, разумееш, я не магу уваскресіць аднаго толькі Тодзі. Яго трэба ўваскрашаць з Эрыкай. Гэта сет, разумееце? Паасобку не прышпільна. Нешта у мяне не ідэальна са здароўечкам. Мне здаецца, пакуль я да боса дайду, я 200 разоў памру. Канешне ж, хочется носик подшухать. Так. Паміраюць лепшие. Не чапай, кура! Отчепися! Куди вас так шмат? Я не доживу до босса. Не доживу. Ой, дякую за водичку. Ой. Куди? Добре. 10 хвилин. Мы не кажем гэтае слово. Зараз я поставлю себе таймер. Все. Галоўнае не забыцца. Але гэта будзе вельмі складана. Павукі кляты, я ненавіджу! Найс. Хаця, гэта, напэўна, лепш. Холера! Не чапай, не чапай, не чапай! Ой, половочка сарцикає. Дякую, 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 гульня. Калі б не гэтыя два дадатковыя сэрцы, я б, напэўна, ўжо ўсё адкінулася. Бо яшчэ сэрцыка, ну калі ласачка, калі зараз будзе босс. Ну, не, толькі не гэтая холера, не, ненавіджу такое, ненавіджу. Не, ненавіджу. Бабайкін, вітаю у секце. Спадзяюсь, табе спадабаецца. Я не заўсёды паміраю так ганебна, шчыра.
Только несколько разов было. А, Вітаю вас, вернички. Вибачайте, що звела вас. Я ще фоловер. Бабайкін, хочеш у секту? Ой, ви допомогли. Файно, файно. Файно. Тоді Гомзічок може ісці. Гомзік тепер може у його... зрозуміло. Все. Хто пойде? Чарга Гомзіка, напевно. Хоча можна... Няхай пойде хтось з низьким узроўнем, бо гэты фоловер не можа памерці, можа, напрыклад, брылеўскі пайсці па чыпсікі. І... Я не побачила, што ты хочаш пайсці. Ай, выбачай. Так. Гомсік, твоя чарга. Ісці па чыпсікі. Сонечка, а табе трэба паспунькаць. Куды? Всё, Брылеўскі ідзе ў жабку за чыпсікай. Всё. Всё, пайшла спунькаць, цудоўна. Зноў шахты зламаліся. Казіны толькі паспяваюць, ну. Добра. Кому півас? Добраноч, добраноч. Дзякуй вялікі за тое, што завітала, за тое, што працягваеш нам прыносіць чыпсікі. Гэта вельмі крута. Насамрэч, ужо хутка, напэўна, яшчэ хвілінак 15, і я таксама буду сходзіць, таму што ўжо даволі позненька, ўжо амаль апоўначы. Сёння нават не пятнічка. Добраноч, добраноч. Всё, спуньки. Смок уловик. Каб спалося лепш. Напэўна, ўсё. Ага, трэба ежу прыгатаваць. Зразумела. Вось Рудзі працуе за ўсіх. Зноў. Всё, ежа.
Так, гэта баг, які стаў фічай. Спачатку гэта была памылка, а цяпер гэта кшталту такі прышпіл. Всё, смог. Кшталту мы тусим, таму і белатуся. Ага, можна цырымонію правесці, зладзіць. І вярнуць кагосьці да жыцця, дарэчы. Дарэчы, Deleted 228. Хочаш у секту ці не? Дарэчы, Ракоціс, ты таксама не ў секце. Хочаце ў секту? Я могу вас прыняць у секту. А то чаго вы, як гэта няроднае? Так, зараз эрку пахаваем. Вось цудоўна. Ну тады далучайцеся. Ага, скептык. Гэта што за адраджэнне д'ябла? Без веры скептык яшчэ і злы. Усё за золата. Менш, чым у БРСМ, а бонусаў больш. Далучайцеся, карацей. Далучыцца вы можаце... О, я ўжо бачу хтосьці. Дзяды, якіх запрасіў Гомзік. Знайшоў каго запрашаць. Вось ужо хтосьці далучыўся. Зараз паглядзім, хто гэта. Хто паспеў. О! Ужо магу казаць куру. Хе-хе. Не толькі значок і партбілет. Глядзі, у нас ёсць хаты бясплатна. У нас ёсць выходныя, калі я захачу. У нас ёсць ежа бясплатная. Чыпсікі. Не ведаеш, як гэта робіцца. Калі ты глядзіш зараз... Карацей, трэба зайсці праз браузер на мой канал і глядзець стрым менавіта праз браузер. Гэта можна ці на тэлефоне, ці на кампутар. На кампутар, напэўна, будзе прасцей. І, карацей, проста заходзіш у браўзары, калі нічога не з'явілася, націскаеш F5, павінны з'явіцца оверлей. Па версіі майго стрыма будзе оверлей з інтэрфейсам, дзе ты націскаеш ўжо 2. Вось. Зараз паглядзім, хто з вас. Ну я не магу, разумееш, калі Гомзік пра нешта, мой самы першы, самы адданы фаловер, просіць у мяне пра нешта, я ж не магу сказаць не. Ну не, так не працуе. О! Панда-капанда! Вітаю ў клубе! Ты партызаніш, не відаць сябе ў чаціку, але ты тутачкі. Ну мы возьмем яшчэ кагосьці. Потому что мы 2 фолловеры своих забили, возьмем 2 новых. Якраз, мабуть, Deleted, калі яшчэ не атрымалася, атрымаецца далучыцца. Ага, ты крыса, ты пацук. Ну, з такімі трэйтамі, якімі цябе рысамі, то сапраўды чыста пацук. Мне здаецца, ты адразу на парашу пойдзеш. А хто у нас лоу-энфорсер? Хто у нас займаецца законам? Ага, будзеш... Слухай, табе нічога нельга давяраць. Будзеш прыбіраць. Хто у нас лоу-энфорсер? У нас же жывы той, хто займаецца законам і парадкам. Пачакайце, трэба
Білорусінгай, на месцы, на месцы. Добра, і зараз хто не выспаўся, дарэчы. Не зразумела. Зараз яшчэ аднаго прымем чалавека ў культ. Культыста. Ага. Ну, давай паспрабуй яшчэ. Чаго зараз гэта здавацца? Рамакана, паян. Ага. Яшчэ больш цынічна, окей. Вось, панда капанда, вітаю ў секце. Так, глядзі. Калі ты зараз з браузеру, то у цябе павінна было з'явіцца оверлей. Калі не з'явіўся, націскай F5, таму што павінна з'явіцца. Але калі ты глядзіш з прыкладання, напрыклад, на тэлевізары ці, не ведаю, на тэлефоне, то ці з дадатку аплікацыі, то, на жаль, працаваць не будзе. Гэта працуе толькі праз браузер. Але павінна працаваць. Я трошачкі пачакаю, мабыць, ты яшчэ спрабуеш. Хачу, каб ва ўсіх былі шансы. У кожнага быў шанец на тое, каб далучыцца да майго культу. А, ты з тэлефону, глядзі, на тэлефоне таксама, ну, калі табе хочацца, таму што гэта зараз трэба будзе гэтыя дадатковыя дзеянні рабіць, ты можаш з тэлефона проста зайсці ў браузер, напісаць у адраснай стужцы чыста вось twitch.tv/ms богема і цябе накіруе дакладна, то бок яно будзе працаваць з браузеру. Ага. Ну, гэта больш складана, таму што я не памятаю, што я зрабіла, каб мяне не перакідала з браузера ў тэлефон, ну, прыкладанне. То бок зараз у мяне працуе з браузера. Я вось так тэсціла на пачатку стрыма, на жаль, у нас былі тэхнічныя траблы, звязаныя вось з оверлеем. Вось, таму прыходзілася тэсціць. Ну, наступным разам, спадзяюся, у цябе атрымаецца. Абавязкова прыходзіць. Бабайкін. У цябе не было канкурэнтаў гэтым разам. Добрый дзень. Узнікла пытанне, ці ў Беларусі знаходжуся. У мяне стаіць UA? Гэта дзіўна. Я ставіла гэтым разам увогуле, мне здаецца, расійскую мову. Вось, каб паэксперыментаваць з тым, якія гледачы да мяне прыйдуць. Вось, і дзіўна, не павінна стаяць. Я ўвогуле зараз знаходжуся ў Польшчы. Не павінна. Не павінна зараз, таму у мяне ўвогуле нічога пра Украіну стаяць. Вітаю! Чым хочаш заняцца, Бабайкін? Ты, канешне, скептык, але ўсё не так дрэнна, як з пандай. Вітаначкі, вітаначкі! Слава Украине. Варыянты, ты можаш заняцца фермай, ты можаш заняцца ў шахтах там працаваць, можаш проста маліцца мне, можаш гатаваць ежу, матэрыяламі там заняцца, можаш проста прыбіраць увесь срач і сральнікі. Вось. Што цябе задавальняе? Бач, у мяне тут абсалютна дэмакратычны стрым. Я сама часам часцей за ўсё дазваляю абіраць, чым хто будзе займацца.
На ферму. Будеш дапамагаць Рудзі. А то і ён адзін там сваю спіну рве. Не варта так з дзядом, з дзедам. Не даю посрать. І варта, напэўна, пабудаваць яшчэ помнічак на могілках. Ось. Ну, значыцца, будзеце сапраўды два дзеда, вось, працуеце тут. А чаму кацін дапамагае вам? Незвычайная сітуацыя. Звычайна ніхто не дапамагае дзедам. Ага. Ага, 4 камню і 3 дрэва. Ну, гэта зашмат. А, фул гэта фьюэл. Гэта як топліва кшталту. Гэта можна закінуць дадаткова травы ў татэм і будзе больш генеравацца поінтаў веры. Вось. О! Паляпшэнне для шпіталя. А, тебе інтэрнэт паганы? Хэтхампер, ты чаго ў халупе жывеш? Не, ну гэта не парадак. Трэба будаваць яшчэ адну хату багацкую для хэтхампера. Так, хэтхампер. Чаму ты не хочаш тут жыць? Я не зразумела. А, хэтхампер тут жыве, але хэтхампер чамусьці спіць у халупе. Хэтхампер! Чаму? Навошта табе халупа, калі у цябе ёсць літаральна хата у Новай Баравой? Ось Біф 2, вітаю у нашай секце. Спадзяюсь, табе тут падабаецца. Трэба рэфайнеры гэтыя паставіць другога ўзроўню, таму што ўжо нам не хапае. Ты з народам. Ну вось, ну ёсць, літаральна, я не разумею, гэта, канешне, прышпільна, што вось, калі багі яны ствараюць гісторыю, таму што, ну вось, паглядзі, ты спіш у базавай халупе, пры тым, што на цябе перапісаная хата, літаральна. А, вітанкі, Мікамінт, вітаю ў клубе, ну, то бок у секце, спадзяюся, табе тут падабаецца. Слухайце, мне нешта шмат гледачоў прыйшло, адкуль вы? Фатоныч, вітаю. А што здарылася? А як? Гэта мне што і вас у фаловеры? Давайце яшчэ кагосьці возьмем, добра. А, жыві вечна. Яшчэ ёсць жадаючыя далучыцца. Так, хэтхампер. Я не разумею. Так у мяне кватэра ў Новай Баравой ёсць, а халупа гэта так, для душы. Ну. Пашанцавала мне, пашанцавала. Хех.
Тодді і Каті недостатково вірили у тебе. А, так, почекай, давай я подойду до тебе. Где-то там, Брилевские. Брилевские. Хочу, каб гэта адлюстравалася. А дзе ты? Ці ты жывы? Не, няма. Вось. І, шчыра кажучы, я не буду дадаваць смайлікі з БЧБ, таму што частка маіх гледачоў зараз у Беларусі, гэта я такая ўсе бессмяротная, не ў Беларусі, але частка маіх гледачоў зараз там знаходзіцца, таму я не хачу падвяргаць дадатковай бяспецы людзей, якія проста прыйшлі глядзець стрым. Вось, але... А, ну так, у нас уже ёсць Пепа. Добра, Ctrl-Z у нас ёсць смайлік з БЧБ, ўсё. А ніякай бяспекі. Усім небяспечнасць. Я думала, у нас няма, я уже забылася, што у нас ё. Упс. Значыцца, і вы бессмяротная трошкі. Хех. А, ты па грыбочкі пайшоў. Ну, вось бачыш, і твоё паведамленне, оно не адлюструецца, прыкра. Гэх. Добра. Да хто там не выспаны? Мне вось гэтае паведамленне, што хтосьці не выспаны. А хто не выспаны? Капец. Добра, пойдзем, там, напэўна, рытуал нейкі ёсць. Грошыкі. Фотоныч, дзякуй вялікі за тое, што далучыўся да нашай секты. Спадзяюся, табе падабаецца. Ага. Вось я гэта паляпшэнне вазьму. Найс, найс, найс. А, слухайце, ўжо гэта, амаль апоўначы. Напэўна, трэба зварочвацца. Неяк ужо позненька. Вось гэтай гульнёй заўсёды так, я не магу спыніцца. Мне так весела, што гэта проста немагчыма. Хочацца працягваць... О, Рудзі! Паляпшэнне ў Рудзі. А, Рапухіч. Так, што там мне трэба для рэфайнера? Дзе што там? Дрэва і каменчык. Ой, хто вярнуўся! Дзякуй вялікі чацік за тое, што вярнулі да жыцця фаловера. А. Якія ж вы добрыя, а? Всё. Пайшоў есці галодны, капец. Ну, канешне, мёртвы ляжаў колькі. Але не шмат, не то, як Хэтхампер ляжаў мёртвы, колькі там стрымаў 3 стрыма ляжаў. Непрытомны, нежывы. Гэх. Слухайце, ну, давайте пачакаем, пакуль ужо будзе ночка. І будзем спаць ісці, а то і ўжо позненька. Ну, зато адпачыў. Я цалкам згодная. Дарэчы, Брылеўскі вернешся, тут жа краш ёсць. Нарэшце. Пакуль я там у гэтых паходах, я не сачу за вами. Ну, зразумелі. Дазваляю, карацей. Так ужо і быць.
Не, файна, ось я гляджу на культ, мне падабаецца. Як прышпільна, утульна. Ну, і не кажыце, мінулы стрым быў больш чыловенькі такі. Ды і па-за мінулым, мне здаецца, таксама. У наступным жыцці. Ну, хутка ўжо вернешся, все будзе файна. Не сумуй. Чому, до рэчы, 91, калі было 100? То бок ты можаш яшчэ і памерці? Не, ну гэта такое. Мне не падабаецца. О. Там дзеду дапамагаеш. Гэта сумленна. Ну. Что там за смайлик? Жах. А падобны адначасова на дзве пашвары. Всё, давай благословление. Все, благословление Руди, чисто по блате. Ну, гэта Кім Чен Ын, але з вусамі, здаецца. О, все задоволены, всім файна. З гэта я разумею культ. Культ шчасціка. О, все. Наступным разам мы будем святкаваць 100-й дзень культу, дарэчы. Все, хадзіце, все спунькаць, все спунькаць. Начныя стрымы паглядзім. Начныя стрымы вернуцца, калі я псіхану і сыйду з працы, напэўна. Ну што, мае цудоўныя? Віртуальныя фаловеры ўжо спунькаюць, а гэта значыцца, што надышоў час і вам класціся спацькі. Дзякую вам вялікі за тое, што далучыліся да мяне падчас гэтай гульні, за тое, што актыўна каменцілі ўвогуле, за тое, што былі. Мне было вельмі прыемна, вельмі весела, і шчыра кажучы, вельмі хочацца яшчэ пагуляць, але ўсё ж такі даволі позна, і мне яшчэ ёсць сілы, шчыра кажучы, але ўсё ж такі аўторак, апоўнач ужо трэба ісці спунькаць. Таму не, трэба гэта рашуча спыніцца, таму што я кажу, я магу яшчэ гадзіны 3 вось гуляць, ну, гадзінку дакладна, але ну не. Напэўна, лепш давайце будзем бадзёры і выспаныя, таму што заўтра ўсё ж такі серада. Вось, дзякую вам вялікі за тое, што завіталі, і дабраноч, мой даражэнькі, салодзенькіх вам сноў. І сустрэнемся з вамі ў гэты чацвер, калі вам не хапае яшчэ стрыму ад мяне на гэтым тыдні. Вось, я не ведаю, што мы будзем дакладна стрыміць, але калі вы ў твітары, то вы можете дапамагчы мне вызначыць, тому што я буду ладзіць апытаначку. Я гэта раблю заўсёды магчыма, хутчэй за ўсё гэта будзе Life is Strange Before the Storm Remastered. Вось, але паглядзім, што вы там абярэце. Вось. Дабраначы, мае цудоўныя, і салодзенькіх вам сноў.
Ой,